Суцін. Каларыстыка выпрабаванняў. Анатамічны Парыж. Няма лепшай матывацыі для творчасці, чым яе забарона. Менск, Вільня, а затым Парыж. Так выглядаў шлях пабегу Хаіма Суціна з кропкі прымусовай адмовы ад паклікання мастака да пункту самазнаходжання. Прыклад творчага шляху Хаіма Суціна быццам падказвае чытаць паміж радкоў. Калі хтосьці пераконвае ў тым, што ён можа вас навучыць быць творцам, будзьце ўпэўненыя, гэта кажаце вы сабе самі, проста чамусьці ад імя іншага. Таму мастак па прыездзе ў Парыж не затрымаўся доўга ў парыжскай нацыянальнай вышэйшай школе прыгожых мастацтваў. Яго настаўнікам робіцца асабісты досвед, эксперымент і кругагляд. Сваімі рукамі знішчаў сваю непрафесійнасць, якую бачыў у ранніх работах. Сваімі рукамі вымалёўваў нутро, здзяйсняў пратэст супраць эстэтыкі безаблічнай абалонкі. Вулей падарыў Суціну і сапраўднае сяброўства, якое таксама ўплывала на яго творчае станаўленне. Мадэльяне як сябра не толькі параіў арт-дылеру Збароўскаму набываць карціны Хаіма, але яшчэ і намаляваў мастака на яго дзвярах, пэўна, каб той дакладна не забыўся. З арт-камунай у Суціна складаецца асаблівая сувязь, якая цягне да сустрэчы з вуллем, да наведвання сяброў. У Парыжы Суцін паступова дабіваецца поспеху, нягледзячы на выпрабаванні неспакойнага часу. Ад усеагульнага непаразумення да персанальных выстаў, ад беднасці, прычым амаль безнадзейнай, да фінансавай стабільнасці. Хаім Суцін – мастак, які стварыў сябе насуперак. Ён шчыра чырвоным малюе сапраўднае і неідэалізаванае. Ён даказвае, што мастацтва дасягае сваёй вяршыні, калі крытэрый эстэтыкі і выяўленчай прыемнасці саступае месца жыццёвай незацэнзуранасці. Мастак гуляў з формамі і аповедам, цытую: «Я хачу паказаць Парыж у тушы быка». Канец цытаты. І калі ў гэтай тушы быка мы пачынаем бачыць сапраўдную пабудову нашага свету, разумеем, што жывём у моманце, пакуль гэтая туша яшчэ цёплая.